Виданочки, Минский монтажный хасл на совести. За вами ваша любимая и непостоянная рубрика «Огляд усялякай фигни, якую я набыл». И есть у меня в одной со скрыняў 18-вольтовый инструмент Makita. Як кажуть, оригінал. У колькости две одинки. Это перфоратор 182 и тут уже не бачно 485 шрубоверт. І умоўна мне іх хапае за вочы. Але ўсё ж такі мне заўсёды хацелася набыць сабе імпакт на 18 вольт. Бо звычайна я карыстаюся вось такім маленькім імпактам на 12 ад АЕГ. Ну, а за таго, што я сквапны хлапец і жадаю больш-менш можа 181-ю Макіту ДТД, ці можа 182-ю, а можа нават і 183-ю, я пашкадаваў грошай і набыў сабе танную версію. З фіолетавага сайту ці з фармазону, не памятаю дакладна. За вельмі смешны кошт. 100 рублёў. Ну што, па-першае, паглядзім якасць яго зборкі. Крышачку ёсць такіх, як это, недаліваў, пераліваў, але, збольшага, здаецца, зроблена дакладна. Нават пераключальнік рэжымаў нейкі маецца. Як ён працуе, канешне, гэта другая справа. Ну што, паспрабуем уставіць акумулятор. Самый галоўны плюс, што ён працуе і ўперад, і назад. Ну што, паспрабуем пакруціць. Але якое круціць? Я ж насамрэч ведаю, што вы ад мяне чакаеце. Правильно, ці адкруціць ён гайку ці болт на машыне. Не ведаю, який рэжым, канешне, выбраць. Ну, адкручваем. Ну-ка. Не откручивает. Ну а цяпер, калі палова гледачоў адвалілася, скажу вам шчыра, ён насамрэч нават арыгінальны дзеля такіх прац не прыстасаваны. Насамрэч яго асноўная праца гэта круціць усякія шрубы, гайкі, балты, але невялікага памеру. Таму давайте што-небудзь зараз закруцім у дрэва. Ну і ёсць два рэжымы. Адзін спецыяльна для дрэва, ён спачатку круціць... Не, гэта для ліставога металу рэжым Б. Круціць хутка пасля таго, як шруба павінен круціць медленно ці вось астановіцца, як толькі будзе вялікая такая ударная моц ісці на рэдуктар, каб не звярнуць яму галаву. І таксама ёсць рэжым дрэва. Ён спачатку круціць медленно, а пасля, калі чуе націск, павінен закруціць хутчэй. Зараз паспрабуем. Спецыяльна, каб засвярліцца, што батарэйка здохла. Не. Ну, карацей кажучы, рэжым дрэва працуе так сабе, але што вы хацелі? 100 рублёў. Очень громко работает, очень громко. Ну, насамрэч, каб вы зразумелі, працаваць я ім буду менавіта вось у такім вось рэжыме. Ось такія, як-то, глухары, глушцы і вось такія самарэзы. Больше мне ні для чаго будзе не патрэбны.
Таму ось такая ось невялічкая парада для тых, хто хоча сабе дарагі імпакт за вельмі невялічкія грошы. Круціць і добра. Насамрэч, нават калі здоміцца, не шкода будзе і выкінуць, таму што цана яго проста смешная. 100 рублёў. Каму дапамог, майце на ўвазе. Ну а астатнім ад'ё! Ось режим на откручивание, режим А. Он дозволяет, коли откручивается, он сам останавливается, а клавишу я еще затиснул. Это сделано для того, как не вываливались винты, ті саморезы, как их не гублять. Крышечку все ж таки хоть китайская подробка, але працуе як японская.